Гойшык Ева, вучаніца 9 класа Волінскай сярэдняй школы. Верш Аляксея Пысіна «Іван Чай». Вабіць незнаёмая дарога, і сабе ты скажаш: «Прыкмячай», а калі дарог на свеце многа, друг мой, Іван Чай. Ды тваіх, смаленскіх, не забуду, у снягах, дажджах і сіняве. Тройчы адбівалі вёску Буду, тройчы паміралі за яе. А пад Будай хлопцы пахаваны, а пад Будай многія сябры, Аляксеі, Віктары, Іваны, гліна коўзкая, падзол сыры. Узышлі травой і гарэцветам, узышлі на радасць ці жальбу. Вунь Іван стаіць панад куветам, галавой ківае: «Вось, жыву!» Не здзіўляйцеся, што ўвесь чырвоны. Восем куль было, крывёю сцёк. Скора восень, каркаюць вароны, жоўты на нагах маіх лісток. Хочаш, пачастую нашым чаем? Я ж цяпер навекі вадахлёб. Не, Іване, з чаем пачакаем. Закурыць не лішне нам было б. Мы цыгарку скруцім па-былому, пусцім шызы дым на правады. Першая зацяжка мне, жывому, бо занадта ў сэрцы гаркаты. Чырвань, чырвань, колер.